20 мая парафія спаслання Святого Духа ў Мікалаеве Ліпельскага дэканата адзначыла адпустовы фэст. Яшчэ задоўга да пачатку святой імшы на вясковых могілках і каля капліцы, што размешчана побач, сталі збірацца людзі. Уся навакольная тэрыторыя была застаўлена аўтамабілямі, прычым не толькі з беларускімі, але і з расійскімі нумарамі. Урачыстасць спаслання Духа Святого, як кожны год у Мікалаева збіраюцца людзі з розных гарадоў, нават не толькі з беларускіх, а таксама з Расіі прыязджаюць, каб успомніць пра сваіх памерлых. Не кожны можа зімой прыехаць, а тут ужо як традыцыя такая малітва за памерлых, але таксама і фэст спаслання Духа Святого. Кожны год у Мікалаева ўжо больш за 10 гадоў святкуецца гэты фэст з удзелам вернікаў. На вуліцы тут выстаўляем алтары, служаць міністранты. Падчас імшы ксёндз моліцца за душы ўсіх памерлых, пра якіх вернікі хочуць узгадаць у гэты дзень. Дапамагае пробушчу ў гэтым жыхарка Мікалаева Фаіна Безунова, якая прымае у вернікаў запіскі. Я поставила правило им такое. Ага, вы из города приезжаете раз в год, а ваши тут лежат родные. Давайте за них помолимся. А я можно? Я говорю, даже нужно. И они, значит, дают бумажки мне, вот как вы видели, зачитывают, мы за них молимся. И получается, год от года все увеличивается, красивеет. Мы делаем красивую декорацию. Просто в этом году ветер нам трошки помешал. Але спадарня Фаіна не толькі ў гэтым дапамагае свайму пробашчу. Яна займаецца і добраўпарадкаваннем могілак. Здесь я убрала деревьев, 70 деревьев. 50-летней давности, а то даже под 100-летней давности. На этом кладбище все очистила. До этого было много аварий, памятники и ограды валило. А теперь, видите, какая красота. Только туи разрешаю. Чисто, красиво, все улучшается. На пачатку святой імшы ксёндз Александр прывітаў вернікаў і адзначыў, што мы сёння тут, у Мікалаеве, адзначаем свята спаслання Святога Духа, якое шануецца ва ўсім свеце. І вельмі добра, адзначыў святар, што тут, на ўсходзе нашай краіны, на тэрыторыях, якія найбольш пацярпелі ад ваяўнічага тэізму, мы таксама ушаноўваем гэтую вялікую падзею. Потым пробашч зачытаў імёны ўсіх памерлых сваякоў, за душы якіх вернікі хацелі памаліцца ў гэты дзень. У сваім слове да прысутных ксёндз Александр узгадаў падзеі, якія здарыліся на 50-й дзень пасля ўваскрасення Езуса Хрыста 2000 таму і распавёў пра іх важнасць для сучаснага чалавека. І Дух Святы ён асвячае, ён ёсць моцны ў касцёле, толькі людзі часамі не карыстаюцца. Людзі жывуць сваімі клопатамі, праблемамі, работай, нейкімі там сямейнымі звадамі. Не вырашаюць усё з Панам Богам, жадаюць самі, прынамсі, якосці без Пана Бога, часамі і нядзелю не шануюць. Святар таксама прыгадаў выпадак са свайго жыцця, калі ён разам з іншымі святарамі паехаў пілігрымку ў Рым. Каб знайсці месца, дзе яны павінны былі начаваць, ён захаваў адрас у навігатар на сваім смартфоне. Электронная прылада дапамагла дабрацца да месца. Там была капліца, і калі ксёндз Александр укленчыў перад алтаром, каб узнесці хвалу Богу, навігатар прамовіў: «Вы прыбылі да вызначанай мэты». «Нам па жыцці таксама патрэбны такі навігатар», – сказаў святар. «І хай такім навігатарам будзе Святы Дух, які вядзе нас да збаўлення». І заўсёды гэтую веру трэба бараніць. І калі мы не будзем падкаваныя, калі ў нас за плячамі нічога не будзе, той абароны Духа Святога, той моцы Духа Святога, таго разумення, якое ён дае, то нічога ў нас не атрымаецца. На заканчэнне ўрачыстасці ксёндз Александр падзякаваў усім вернікам, якія сабраліся на свята, моладзеваму хору з Шуміліна, который на запрашэнне святара прыехаў у Мікалаева і сваім спевам і музыкай прыгожыў літургію. Прадстаўніца гэтага хору адзначыла важнасць урачыстасці для ўсіх вернікаў. Господь как никогда сегодня действует в этот праздник Пятидесятницы. Хочется верить, что Господь приходит именно сейчас, именно в конкретный момент, дотрагивается каждого сердца. И думаю, кто здесь сегодня присутствовал, были наполнены Духом Святым, чтобы нести эту веру дальше, да, не только здесь, но в свои дома, в свои окружения, различные места. Звяртала ўвагу на ўрачыстасць і тая акалічнасць,
што ксяндзу на імшы дапамагалі маладыя хлопцы-міністранты. Мы пагутарылі з адным з іх, Ягорам Акуцёнкам. Меня у костел привел мой сябр. Я ходил в костел, не понимал, что значит вера и любовь. Но вот отходивший год у костел, послухавший Божье Слово, размовы ксяндза, я стал зауважать у своем житті справы Бога, якія раней казались мне обычными справами. Ягор патлумачыў, што для яго значыць вера. Вера для мяне гэта любоў. Гэта любоў да бліжніх, да Бога. Вот, асабліва для бліжніх праз Бога. Дапамога друг другу. Трэба разумець друг друга, бо гэта зараз вельмі много людзей не разумеюць друг друга і з-за гэтага спрачаюцца. Надо любіць і разумець адзін аднаго. Асобная падзяка была скіравана спадарня Фаіне Бізуновай, якая шмат дапамагае святару ў арганізацыі жыцця каталіцкай супольнасці ў Мікалаеве. Яна активистка тут такая, она за любую стройку, за любы ремонт адразу. Пані Фаіна, кажу, у Бубалях капліца вельмі слабая, можа якосці сваімі сіламі дасца нам яе адбудаваць. Пані Фаіна адразу, так, мы на кладбище, там это резали древы, там можно взять, тут ксёндз, помоги, договорись с лесничеством, мы там еще возьмем, хорошо, я договорился, мне не тяжко. Там капличка была маленькая, старенькая, она уже совсем там заходить опасно, там она аварийная. Я решила сделать более красивейшую капличку. Уже стены стоят, крыша стоит. Я так думаю, через месяц я дострою. Вядома, што я даязджаю сюды, это даязджовая парафія. Як штосьці трэба вырашыць адразу. Пані Фаіна, так і так. Яна тут мои вочы, вушы, ноги и руки, так скажем. И я благодарна Богу, что Он мне натхнение такое дает. И не только натхнение, и силу. Вот сейчас я с поломанным ребром, но меня Бог держит. Я там на стройке трошку поскользнулась и что-то бревно упала. Ну, неважно, все равно. Я так думаю, что Боженька меня будет крепить, держать, испытания давать, а я его больше буду любить. Выказаў пробашч падзяку тым святарам, якія працавалі тут да яго. Дзякуючы іх працы каталіцкая вера захавалася на гэтых землях. Былі святары, якія працавалі на гэтай ніве, каб гэтая вера засталася тут, каб людзі хоць павыязджалі ў розныя гарады, дзесьці там сабе працаваць, аднак жа на фэст заўсёды сюды прыязджаюць, дзякуючы тым фундаментам, якія былі закладзеныя ранейшымі святарамі. Пачатку там іншымі, пасля ксёндз Петрайціс, потом ксёндз Олег Буткевич уже зараз біскуп, потом іншыя святары, зараз я, надалей гэты касцёл будуем, каб тут таксама не знікала вера, але толькі ўзрастала і на хвалу Божую была. На заканчэнні святкавання ксёндз Александр запрасіў усіх вернікаў на імшу памяці ахвяраў дарогі смерці, што пройдзе 26 чэрвеня.